У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, уже у наступную неділю будемо зустрічатися в неділю Великого посту, під час якого будемо приготовлюватися до свята Пасхи і святого Воскрешення. Але так само сьогодні кожна свята мша, кожна неділя – це свята Пасхи, святого Воскресення Христа. Подчас гэтай святой мши будем молиться за всю нашу парафію. Молимся о Божьем благословении для всех нас. Так само, как Бог был милосердный для всех померлых з нашей парафии. Перапросим Бога за наши грехи, как мы могли годно удзельнічаць у гэтай найсвятейшей ахвяры. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я усіх одного и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ти хочеш пребывать у серцях праведних і щирих. Учини, каб ми, дякуючи Твоїй ласці, стали годним місцем Твоєго пребывання. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні.
Читання книги Левіта. Пан промовив до Моїсея і Аарона, кажучи: «Коли чоловік має на скурі тіла свого пухлину, ті струп, ті білу пляму, і з'явиться на скурі тіла ягоного язва прокази, то треба привести його до святара Аарона, ті до одного з синов ягоних, святаров. Это прокажений чоловік, і він нечистий. І святар повинен обвястить його нечистим, бо на голові ягона язва. І прокажений, на яким є гэта язва, повинен мець одіння своє разорваним, непокритую голову, заслоненную бороду, і повинен кричать: «Нечистий, нечистий!» Ён будзе нечисты увесь час, покуль будзе на ім язва. Ён нечисты. Будзе жыць асобна, і жыллё ягонае па-за лагерам. Гэта Слово Божие. Ты отуляешь мяне радостью збавлення. Ты отуляешь мяне радостью збавлення. Счастливый той, кому отпущено беззаконие, и чей грех забытый. Счастливый человек, якому Пан не залічив вини, і в душі якого нема подступу. Ти отуляєш мяне радостю збавлення. Я визнав Тебе грех мой і не ховав своєї вини. Я сказав: визнаю Пану моє беззаконні, і Ти зняв з мене вину граху моєго. Ти отуляєш мяне радостю збавлення. Веселитеся у Пану и радуйтеся, справедливые, ускликайте радостно, усе праведные сердцем. Ты отуляешь мяне радостью збавлення. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ті ясте, ті п'яте, ті нешта робіте, усё робіте на славу Божию. Не будьте причиною упадку ні для юдеїв, ні для греків, ні для костьола Божого, який догаджаю усім во усім, не шукаючи своєї користі, але користі многих, каб яны былі збаўлены, наследуйте мяне, як і я наследую Христа. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Великий пророк постався род нас, и Бог наведал свой народ. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами.
Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час прийшов до Єзуса прокажений і, упавши на коліні, просив Його: «Коли хочеш, можеш мене очистити». Єзус, злітувавшися над ним, протягнув руку, докранувся до Його і сказав йому: «Хочу, будь очищений». І одразу ж проказа сишла з Його, і він став чистий. Єзус строго перестерег Його і одразу відправив, кажучи: «Гляді, нікому нічого не кажи, але іди, покажися святару і дай ахвяру за очищення своє, як загадав Моїсей для свідчення їм». Але і ён, вийшовши, почав обвящать і шмат розказувати про подію, так що Єзус не мог уже відкрито ввійти у город, але був здалек у пустинних містинах, і приходили до Його душі. Гэта слово Пана. Напевно, брати і сестри, зверну увагу, що сьогодні ось аж 2 рази чуємо у наших читаннях слово проказа, історія про прокаженого. У першым чытанні «Што рабіць з пракажоным у старым запавеце», гэтай у кнігі Левіта, у кнігі святароў. І вось потом пазней таксама бачым гэтага пракажонага ўжо у Евангеліі святога Марка. Да хваробы праказы, да вось такіх гэтых усіх заразных хваробаў у старым запавеце былі вельмі такія суровыя вымаганні, што рабіць з гэтымі людзьмі. Толькі хіба што вось яшчэ 100 гадоў назад гэтая хвароба таксама была амаль што невылічальнай. Тут кажам, што ёсць такая хвароба, вось лепра, альбо хвароба Хансена, так, это той момант, калі вось у чалавека пачынаецца гэта бактэрыяльнае такое заражэнне скуры, і часамі яно прыводзіць да таго, што чалавек пачынае слепнуць, пачынаюць адвалівацца вось пальцы на руках і нагах, выдзяляецца такая гэтая слізь, выдзяляецца робяцца такія раны на руках і нагах, на скуры чалавека. Зараз кажуць, што вось я спецыяльна паглядзеў, што яшчэ ёсць хворыя, кажуць, што нават так каля 6 мільёнаў чалавек дзесьці вось у трапікальных краінах яшчэ хварэюць на гэтую хваробу. У часы Езуса яна лічылася невылічальнай, тым больш вось у часы, калі была напісана кніга Левітаў, калі вось гэтыя падзеі ў кнігі, у гэтай інструкцыі для святароў, што рабіць з гэтым чалавекам пракажоным, то адзінае, што было, магчымасць, гэта вось слово, якое добра вядомае нам сёння, ізаляцыя. Ўжо, напэўна, тут не адзін з нас яе, можа, і перажыў гэтую ізаляцыю. Канешне, толькі не ў такі спосаб, як вось перажывалі яе пры гэтай хваробе праказы. Ізаляцыя была вось менавіта татальнай, поўнасцю, а менавіта чалавека выключалі з грамадства, чалавека выключалі з супольнасці, і гэта азначала таксама, што трэба было пакінуць на ўсё жыццё, так вось менавіта прадпагалася, сваю сям'ю, свой народ, але таксама і лічылася, што чалавек вось менавіта праз тое, што не можа у супольнасці прыйсці ў святыню, не можа таксама і маліцца, таксама выключалася гэтая адносіны з Богам. Вось у гэтай жа менавіта кнігі Левіта, у гэтай кнігі святарскай, у 13 альбо 14 раздзелах ёсць нават цэлы апіс таго, як святар павінен рабіць гэты вось такі пэўны абрад развітання, альбо нават абрад пахавання з гэтым чалавекам. Вось гэты чалавек лічыўся ўжо жывым трупам, не называўся вось менавіта ўжо чалавекам, але такім неданошаным пладом. І гэта была вось такая сапраўды трагедыя гэтага чалавека.
Што ён павінен быў рабіць? Ну вось тое, што мы чулі сёння, гэта жыць там дзесьці па-за лагерам, жыць дзесьці па-за горадам. Такія месцы пазней часамі называлі ўжо лепразоры, праўда, ад этой хваробы лепры. Там, дзе вось жылі пракажоныя. Ну, жыцця святога Францішка, вось нашага заснавальніка, вядомыя гэтыя мясціны, у якіх святы Францішак апекаваўся гэтымі пракажонымі. Але ў часы вось старажытнага Ізраіля таксама да гэтых пракажоных былі яшчэ пэўныя вымаганні. Яны не маглі ўваходзіць у горад, таксама не маглі набліжацца да здаровых людзей. І гэта было звязана з чыстасцю і з нячыстасцю, з такімі двумя паняццямі. І вось у нас, можа, часамі гэтае паняцце чыстасці і нячыстасці, яно так яшчэ неяк звязана цяпер у сучасных, калі вось мы размаўляем пра грахі чалавека, то з гэтай сферай сексуальнасці. Але гэтае паняцце нячыстасці ахаплівае нашмат больш. Гэта паняцце адносін паміж Богам і чалавекам. Ці ёсць гэтыя адносіны, ці не. І ці можа чалавек мець гэтыя адносіны? Вось той, хто лічыўся нячыстым у старажытным Ізраілі, значыць, ён не мог мець ніякіх адносінаў з Богом, ён быў адорваны ад Бога. Вось адным з такіх старажытных наказанняў, якое мелі габрэі, гэта каб не набліжацца да гэтага чалавека, які вось зламаў бы гэтае права і альбо ўвайшоў у горад, альбо наблізіўся да натоўпу людзей дзесьці там у пустынным месцы і не папярэдзіў іх, бо ён павінен быў крычаць: «Нячысты, я іду, вось нячысты, адыдзіце ад мяне». І калі гэтае права было б вось зламанае, то адным з такіх вось спосабаў гэта быў бы, канешне, укамінаванне. Гэта таксама вось маглі бы гэтага чалавека укамінаваць. Тым больш здзіўляе сітуацыя, якая сёння мы бачым у Святым Пісанні. Гэты чалавек набліжаецца да Езуса і просіць яго, што ён просіць? Ён не просіць аздараўлення, ён не кажа: «Аздараві мяне, вылечы мяне з хваробы». Але калі хочаш, ты можаш мяне ачысціць, зноў зрабіць чыстым, зноў зрабіць мае адносіны з Богам і з людзьмі. Зноў гэтую сітуацыю ты можаш направіць. Калі ты хочаш, гэты чалавек бачыць у Езусе Хрысце сапраўднага Месію, сапраўднага збаўцу, таго, хто здольны гэта зрабіць. Сёння таксама варта нам, браты і сёстры, задаць гэтае пытанне сабе. Бачым прагненне гэтага чалавека, які якімсьці цудам апынуўся сярод натоўпу людзей. Гэта была вялікая рызыка, сапраўды. Гэта быў вялікі, маглі б сказаць, што гэта вялікі подвиг яго веры, бо трэба было прайсці ў гэты горад, трэба было прайсці сярод людзей, якія бачылі яго. Бачылі гэтыя язвы, бачылі, напэўна, ягоную пэўную чалавечую ўжо недасканаласць, якая выяўлялася ў яго фізычным стане. Але гэтае прагненне настолькі моцнае, каб сустрэцца з Хрыстом, каб папрасіць яго гэтага ачышчэння, каб ён направіў гэтую сітуацыю яго. Ці ёсць у нас сёння гэтае прагненне? Ці ёсць у нас прагненне таго, каб мы былі ачышчаныя? Адцы касцёл ужо ад першых стагоддзяў бачылі у гэтай сітуацыі, яны задавалі такія 3 пытанні, якіх тут не хапае, чаго тут не хапае. Не хапае імя гэтага чалавека, бо звычайна у Святым Пісанні ёсць так, што Бог аздараўляе каго там. Праўда, ёсць, напрыклад, той Закхей, якому ён кажа, так? Можа быць, гэты сляпы з Ярыха таксама. Няма часу і няма месца. Невядома, дзе гэта адбывалася тут у гэтай канкрэтнай сітуацыі і у гэтым урыўку Святога Пісання. Таму таксама гэтым пракажоным, тым, хто мае гэтую праказу, гэтую лепру, можа быць кожны з нас. Бо грэх можа быць менавіта такой праказай, якая смярдзіць, якая менавіта не дае нам
гэтых пабудаваць сапраўдных адносінаў з Богам, з іншым чалавекам, якая перашкаджае нам жыць. І вось зноў жа паўстае пытанне, наколькі мы здольныя да таго, каб вось, можа, праціснуцца, дзесьці прабіцца, часамі вось сапраўды рызыкнуць праз натоўп, каб вось толькі была гэтая магчымасць дакрануцца да Езуса. Тут у Евангеліі такія словы чуем, што Езус злітаваўся, працягнуў руку і дакрануўся. Вось гэтыя словы злітаваўся ў Евангеліі ў іншых момантах бачым, гэта альбо ў Святым Пісанні ужываецца тое самае слова, якое ўжываецца, калі маці літуецца над хворым дзіця. Калі бацькі прагнуць вось аздараўлення для свайго дзіцяці. Таксама вось вельмі падобнае слова, падобным значэнню таксама і Езус у адносінах да чалавека. Ну і зноў жа гэтае пытанне я паўтараю, бо нават гледзячы, вось ведаеце, на такія сітуацыі, як гэты абрад пакуты і паяднання, можам сказаць, вось таксама пэўная форма ачышчэння з гэтага граху праказы, так, з гэтай лепры. Як мы сёння да яе падыходзім, як мы сёння да гэтага ставімся. Вельмі часта заўважаю, што ў нас ёсць так, ёсць аказія, вось сядзіць там хто-то ў канфесіянале. Альбо вось сітуацыя, як, не толькі сёння, але, прабачце, яна часта здараецца, што выходжу ў палавіну, сяжу і проста нікога ўвогуле няма. Дзесьці без 15, ужо там без 10. Калі мне трэба таксама ісці ў закрыстую, пераапрануцца, ось запусціць, таксама сёння была трансляцыю, там, прабачце, спазніўся. Але людзі вось менавіта ў гэты момант з'яўляюцца і, канешне, паверце, што ў мяне, напрыклад, сэрца таксама разрываецца, бо я сапраўды хачу, каб вы вось менавіта паспавядаўшыся, удзельнічалі сапраўды ў святой мшы з шчырым, чыстым сэрцам. Але не магу працягваць час, праўда, не магу вось усіх астатніх змушаць чакаць. Але гэта таксама сведчыць аб нашым пэўным падыходзе да сакраменту. Вось гэты чалавек, ён рызыкнуў усім, што ў яго было, усім сваім жыццём. Ён правазіў у гэты горад, так? А нам часамі на паўгадзінкі пазней прыйсці да споведзі ўжо цяжка. Таксама часамі вы з гэтымі спазненнямі ў касцёл. Прабачаю усім тым, сапраўды са шчырым сэрцам і з разуменнем усім бацькам, якіх малыя дзеці, бо калісьці таксама возмушчаўся так гэтым. У мяне была дваюродная сестра ёсць, у якой малыя дзеці. Яна кажа, вы проста святары не разумееце бацькоў, бо часта, як дзеці збіраемся з дзецьмі ў касцёл, кажа, што пакуль аднаго адзела, другі кажа, мама, піць. Я гляжу, ён уже гарбату на сябе праліў, і апяць усё трэба перапранаць, трэба апяць змяняць гэтую адзежу. Таму гэтых людзей маюць нейкае пэўнае апраўданне. Але вось ці мы гатовыя таксама вось для нашага ачышчэння, каб сустрэць Хрыста тут, у Слове Божым, у Еўхарыстыі? На што мы гатовыя мы? Вось калі ў нас ёсць якаясьці сустрэча з кімсьці важным, скажем так, з якімсьці чыноўнікам, то напэўна вось там запрасілі б сельспаўкома, а то б на якое-нибудь яшчэ б сабранне запрасілі, паспрабавалі б тады, вось там спазніцца. Але вось часамі вось у касцёл, ён яшчэ там не начаў, яшчэ Евангелие чытае, яшчэ ёсць час. На што мы гатовыя? Якое наше прагненне гэтага ачышчэння? Наколькі яно моцнае? Езус ідзе на такі блізкі кантакт з гэтым чалавекам, што справа гэтай нячыстасці таксама з пракажонымі звязана з тым, што калі дакранаешся да нячыстага, то ты сам робішся нячысты. Але Христос не глядзіць на тваю ці на маю нячыстасць.
Ён уваходзіць у яе і хоча дакрануцца да цябе, каб ачысціць цябе з тваіх грахоў, з тваіх залежнасцяў, з тваіх слабасцяў. Нават калі гэта выглядае вельмі брыдка, калі гэтыя грахі сапраўды прыносяць да нас такі вялікі сорам, калі яны, ну, скажу брыдка, смярдзяць папросту. Ён дакранаецца іх, не гледзячы на ўсе нашы вось гэтыя брыдкія рэчы, якія мы робім у нашым жыцці. Бачым, што тут у Евангеліі, напрыклад, Христос пазней, вось, ну, Марак не кажа, чаму Езус, але кажа такія словы, што Христос адкрыта ўжо не мог увайсці ў горад. Можа, ён не мог увайсці ў горад, таму што вось сапраўды гэта слава аб здараўленні, не шукаў ён гэтай вось менавіта такой людскога такога вось менавіта ухвалення, ажыятажу з гэтага поводу, але магчыма таксама, што Христос вось не мог увайсці ў горад з таго, што пра яго казалі, што ён дакрануўся да пракажонага. І Бог гатовы вось заўсёды дакранацца да нашай праказы, да нашага граху. Кожная святая імша, кожная Еўхарыстыя – гэта той момант, калі Христос зноў і зноў уваходзіць у наш грэх, бярэ на сябе наш грэх, памірае на крыжы і зноў воскресае. Браты і сёстры, я жадаю сабе і вам, каб кожная наша сустрэча з Христом заканчивалася такімі словамі: «Хачу бути очищений». Амен. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Ісуса Христа, Сына Божого, Святця народженого, від усіх веками, Бога Бога, Святого Святого, Бога Всеправного, от Бога Всеправного, народженого і створеного, Отця Судного Отцу, ради якого все стало, і Он для нас людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і втратився Духа Святого, з Діви Марії, і стався чоловіком, утружований так само за нас, при Понтській Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, слава Писанню, і взійшов на небо, сидить право Отця, і знов прийде у славі, судить живих та мертвих, і його дасть мені Отця. Вірю в Духа Святого, Пана і Животворця, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про правду. Вірю в один святий Христ і апостольський, визнаю один Христ, для відпущення гріхів і чекаю воскресіння померлих і життя вічного в будучому світі. Дзякуючы Богу за Яго дабрыню, узнясём да Яго праз пасрэдніцтва Езуса Христа нашыя малітвы. Молімся, святы касцёл, каб усіх людзей ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молімся за народы, якія церпяць ад унутраных канфліктаў, каб яны знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Молімся за людзей, якія не прызнаюць Божых запавядзей, каб яны распазналі ў іх мудрасць Айца, які іх любіць. Цябе просім. Молімся за тых,
хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб яны знайшлі сілы, патрэбныя для распачацця новага жыцця. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай насвяцейшай ахвяры, каб мы ўмелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Молімся за нашу бацькаўшчыну, за Беларусь, за нашу парафію. Божа, ачысці нас з праказы граху, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, мы ўзносім да Цябе нашыя просьбы. Учыні, каб мы сапраўды былі шчырыя ў тым, аб чым Цябе просім. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Просим Цябе, милосердный Боже, нехай гэтая ахвяра нас очистить и обновить, и забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Твою волю. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору сердца. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твая безмежная слава выявіўся ў тым, што Ты сваёю Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры ангелаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Благословен
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто у Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правды нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй,
каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось паранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздаровлена душа.
Молимся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным, просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае. Праз Хрыста, Пана нашага. Паслухаем аб'явы. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Няхай за учыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Таксама шчыра дзякуем усім вернікам, якія адклікнуліся і падтрымалі сваімі ахвяраваннямі Радыё Марыя. Яны пераказвалі словы ўдзячнасці, падзякі. На гэтым тыдні будзем адзначаць менавіта ў сераду, папяльцовая серада ўжо гэта будзе, і гэта дзень сціслага посту і ўстрымання ад мясных страваў. Нагадваем, што ў гэты дзень абавязывае пост усіх каталікоў ад 18 до 60 году жыцця, а ўстрыманне ад мясных страваў ужо ад 14 года жыцця. У гэты дзень таксама святая імша, як у дзень будні, гэта працоўны дзень, значыць, о 8 гадзіне раніцы і о 18 гадзіне раніцы. Заклікаем да малітвы за Беларусь. У аўторак пасля вячэрняй святой імшы малітвы перапрашэння за зло і грахі, якія учыніў беларускі народ. У чацвер, калі ласка, таксама прыходзіце на адарацыю Найсвяцейшага сакраменту. Пачынаецца 16 гадзіны. Адмысловае великапостнае набажэнства крыжовага шляху будзе адбывацца на працягу Вялікага посту па пятніцах у 8:30 і у 17:15. Па нядзелях песні жальбы перад ранішняй святой імшой у 7:30 і перад вячэрняй святой імшой у 17:30. Таксама нагадваю да ўвагі дарослых, якія яшчэ не былі ў споведзі, не прымалі сакрамент Эўхарыстыі. Пачынаецца запіс у групу падрыхтоўкі да гэтых сакраментаў. Можна запісацца ў закрыстыі. Інфармацыя адносна таго, калі пачнецца падрыхтоўка, будзе пададзена трошку пазней. Працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках о 19 гадзіне у катэхетычнай зале. Запрашаем у касцёльную краму, дзе можна набыць таксама рэлігійныя часопісы. Там хтосьці пытаўся календары, не ўсім хапіла в этом годзе, ўжо таксама трошку давезлі, ёсць зноў яны. Яшчэ да ўвагі тых, хто прыняў сакрамент канфірмацыі, бежмавання ў гэтым году, так? Як заўсёды, цікавыя такія рэчы застаюцца заўсёды гэтыя такія памяткі пра гэтыя падзеі. Наколькі гэта важны сакрамент, кагосьці, праўда, гэта сведчыць. Карацей кажучы, у закрыстыі засталося 11 дыскаў, на якіх хіба фотаздымкі вашыя. Хтосьці заплаціў грошы, удзельнічаў у гэтым сакраменце, і проста ўжо столькі часу прайшло, не забіраюць, так што можна звярнуцца ў закрыстыі і забраць іх, калі ласка, прыходзьце. Гэта ўсе аб'явы, іх таксама можна прачытаць на нашай старонцы ў інтэрнэце. На гэты час прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого. Будь оборонным, князь войска небесного, мocою Божию, скинь у пекла сатану и інших